Уникальная специальная операция по транспортировке шлюза для белорусской атомной электростанции разгорнулася ў гарадоцкім раёне. Аўтацягнік з грузам, памеры якога параўнальная з трохпавярховым домам, перасягнуў расійска-беларускую мяжу і рухаецца ў бок Гродзенскай вобласці. Вага абсталявання каля 220 тонн, а вышыня шырыня каля 10 метраў. Гарадоцкі раён першым на Беларусі сустрэў негабарытны груз расійскага завода ў Сызрані, дзе вырабляўся элемент будучай станцыі. Спачатку шлюз перамяшчалі па вадзе, потым па зямлі. За незвычайнай аперацыяй прасачыў Віктор Праліч. Дачный поселок на ўскрайку гарадка. Электрики расчищают шлях для праходжання аўтамабіля з вялікім грузам, які хутка павінен прыбыць. Толькі ў гарадоцкім раёне задзейнічаны каля 40 спецыялістаў электрасетак. Ім трэба правесці частковы демонтаж 16 линий электропередач. 8 бригад, которые участвуют в переключениях, подготовке рабочих мест и, соответственно, пропуске груза. Бригады, которые демонтировали провода или, допустим, поднимали провода, сразу же будет все это восстанавливаться. То бишь это время неудобства какое-то, может быть, максимум час-два, и, соответственно, напряжение будет в домах восстановлено. Хуткасць, з якой рухаецца вялікагруз, у сярэднім каля 40 км ў гадзіну. Беларускія спецыялісты падрыхтаваліся грунтоўна, і калона праходзіць з мінімальнымі прыпынкамі. За дзень па тэрыторыі нашай вобласці плануюць праходзіць каля 100 км. Прычэп, на якім перамяшчаецца груз, даўжынёй каля 40 метраў, зроблены ён з 6 абсалютна розных частак. Вага ўсёй канструкцыі разам са шлюзам 220 тонн. Уражваюць і габарыты. Вышыня і шырыня яго 9,5 метра. Для параўнання гэта вышыня трохпавярховага дома. За таких памераў прыйшлося распрацоўваць спецыяльны транспортно-логистичный маршрут. Геометрия этого груза заставила нас столкнуться с практически всеми возможными проблемами, которые только могли быть. Да? Это и электросети, и работа с балансодержателями дорог, значит, и перекрытие движения по всему маршруту. Из-за того, что большая ширина, приходится всех, соответственно, сдвигать на обочины. На первом месте для нас, естественно, это безопасность окружающих. Да, поэтому все проходит медленно, выверено и так, чтобы не было допущено никаких ошибок. У дарозе вялікагруз знаходзіцца 10 дзён. За гэты час аўтакалона прайшла толькі па сухапутным маршруце каля 600 км з патрэбнай 1000. Канечны пункт гэтага падарожжа – Астравецкая атомная электростанция. Плануецца, што груз прыбудзе туды да выхадных. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны, Гарадоцкі раён.